Бо праўды ён шукаў і сцежак тых, што да яе вялі, бо вывучаў прычыны тых падзей, што выклікаюць у людзей то радасць, то трывогі. А толькі збіўся ён з дарогі. Пайшоў да вёскі на цянькі і апынуўся ля ракі. Вось вёска ўся на відавоку, сям-там дымяцца каміны. Ой, і смачны пах даносіцца здалёку, не іначай, як пякуць бліны. Ой, а можа, нават і мачанка. Філосаф наш ад ранку не каштаваў ніякай стравы. Дык вось бяда, наперадзе вада, і не відаць ніякай пераправы. Не будзем смутку паддавацца, сказаў філосаф наш, пачаўшы раздзявацца. Мне варта толькі зняць штаны, і я паспею на бліны. Але, раздзеўшыся, пачаў ён сумнявацца, ці то ў штанах, ці без штаноў, філосаф ёсць філосаф. Паразважаць заўжды гатоў аб чалавечых лёсах. Які ж мяне самога лёс чакае? Хоць розум мой глыбінь шукае, але ж вада тут чорная такая. Таму адзначым, гэты глыб не для філосафаў, для рыб. І тут, у гэтай хвіліны сумненняў і разваг, пачуўся раптам роў асліны. Асёл, прыспешыўшы хаду, імчаўся з берага ў ваду, відаць, усмаг. Напіўшыся, стаяў, крапіў хвастом бакі, аж пасярэдзіне ракі, аслу было тут па калені. Філосаф зноў у задуменні. Чаму ж мы дна ў рацэ не бачым? Даследуем і растлумачым. Таму мы ў ёй не бачым дна, што ў вадаёме.